Вялікія праекты Лукашэнкі будаваліся на ідэі, што Беларусь будзе карыстацца таннымі рэсурсамі з Расіі, грашыма з Китая і прадаваць тавары на захад. Аднак заходні рынок закрыўся, а Кітай пачаў лічыць грошы яшчэ больш прагматычна. Гігантаманія ператварылася ў каласальную абузу для Беларусі, для бюджэту, для кожнага беларуса. Лукашенка ж з упартасцю маньяка працягвае латаць дзіркі ўручную, бо не ўмее інакш. Ці ёсць выйсце з тупіка, у які ён уцягнуў Беларусь? Гэта «Прасвет на Белсаце», з вами Сергей Пеляса. Вітаю вас і пачынаем. А са мной на сувязі ўжо палітычны аналітык з Украіны Ігор Тышкевич. Добрый вечер, Ігор. Ігор, на пачатак такое пытанне для закваски. Ці от існуе ў Беларусі хоць адзін паспяховы, галоўнае слово, буйны праект ці галіна гаспадаркі, эканомікі, якая не працуе на расійскую военную машину? Ці все гэтыя вось вялікія цудазаводы Лукашэнкі гэта чорныя дзіркі? Ну, я б сказаў, што вот таксама ставіць чорна-белае не варта. Ну, па-першае, калі мы берем, але станам на сёння гэта так, на расійскі рынок, то атрымалася, што за кошт у тым ліку выхаду з Расіі значнай часткі аўтавырабнікоў еўрапейскіх, ну, фактычна супер паспяховы праект гэта BLG. Рэальна, без всялякіх, скажем так, усмешак, таму што яны прадаюць, ну, каля 57-60 тысяч аўтамабіляў на той рынок. І менавіта беларуска мадэль BG50, яна ў топ-10 прадаваных у Расійскай Федэрацыі. Калі казаць пра тое, што нават калі казаць ваенку, тое, што, напрыклад, або тавары, або вырабы, дзе ёсць кітайскіх тэхналогій, забаронена пастаўляць у Расійскую Федэрацыю, то таксама апроч паланэза ёсць некалькі паспяховых і вельмі, назовем так, калі не прарыўных, то сучасных распрацовак. І тут, на жаль, іншы бок супрацоўніцтва, у тым ліку з Расійскай Федэрацыі, іншы бок псіхалогіі Лукашэнкі, таму што значная частка гэтых распрацовак яна не паступае на ўзбраенне да ўласнай арміі, да апошняга. Ну, таму што ёсць, што называецца, старшы брат. Вот. Самы просты прыклад, гэта нават супрацьпаветраная абарона, калі улезлі ў пастаўкі С-400, ну, таму што гэта вялікая дура. Пры гэтым у Беларусі з дапамогай кітайскіх партнераў распрацоўвалась, ну, фактычна была праведзена глыбокая мадэрнізацыя БУКа, які ад старай сістэмы БУК там не засталося нічога была, і распрацавана новая ракета, якая можа тэарэтычна збіваць балістыку. Ну, Ігор, з ВПК зразумела. Ігор, прабач, ну з ВПК это зразумела. Так, на ВПК трымаецца. Але па-за ВПК, вось, BLG ты падаў прыклад. Гэта цікавы прыклад. Яшчэ раз, BLG. По-другой, калі мы берем, допустим, вялікі камень, то ёсць у Беларусі, унутры самой Беларусі хібнае выяўленне, што гэта мусіць быць прамысловы монстр. Але нават в планах гэта хутчэй сістэма, дзе вырабляюцца, ну, невялікімі партыямі узоры або там прадукцыя. Вялікі камень таксама не сказаць, што он стаў супер паспяховым, але з пункту гледжання такого задзела і пачатку якраз такі распрацовак сумесных, гэта таксама часткова паспяховая рэч. Ігор, ну калі я вось такую закіну такую тэзіс такі вось, да, вот я такі спісак сабе невялічкі зрабіў. Такі сабе бліц-спісак праектаў пастак. Гэта так, БелАЭС, па-першае, 10 мільярдаў крэдыту расійскага. Меліся прадаваць электрычнасць дзяржавы Балты і в Польшу. Не прадаюць, так? Наконт беларускай АЭС я тут катэгарычна не пагаджаюсь, таму што адна атамная электрастанцыя, я перакананы ў гэтым, Беларусі ўкрай патрэбна. Яшчэ раз, адна. І пытанне ў іншым. Пытанне, як ты гэтым аперуеш. Таму што калі ты ставіш атамную электрастанцыю, якая генеруе 30-40%, скажем так, дае табе электрычнасці, так, ты мусіш думаць пра павелічэнне попыту з аднаго боку, а з другого боку тебе трансформуецца ўвесь астатні рынок. Это азначае, што ты можаш выводзіць з рынку частку газавай генерацыі. Тое, што ў Беларусі зроблена не было. Таму што Лукашенко баіцца у тым ліку масавых звальненняў або закрыцця пэўнай электрастанцыі. А тэарэтычна якраз таки наступным крокам было б закрыццё часткі газавых электрастанцый. І адна атамная электрастанцыя Беларусі ўкрай патрэбна. От другая, калі Лукашенко казаў, што нават Пуцін пры сустрэчы з Лукашенком запытаўся, а навошта другая, ці ёсць рынак збыту.
Вот другая Ігор, так, это то далей, гигантоман. калі далей па спісе, ну ось я перелічу зараз тры, ось і цікава твоя рэакцыя на гэтыя праекты. БНБК 700 мільёнаў кітайскіх крэдытаў, так, Міёрскі металапракатны завод, так, новы азотны комплекс на Гродна-Азот. Там таксама праблема была з італьянскімі, з нямецкімі кампаніямі. Ну, калі шырэй глядзець, то там можа быць і малочна-таварныя фермы, так, і падзёж скота ёсць. Як бы розныя. От я закидываю такую думку. Большасць вялікіх праектаў, яны все вось як бы па-за некаторымі выключэннямі, яны все стратныя. І он увесь час вось прабуе гэтыя дзіркі латаць. Такі човен сабе плыве, там працякае, ці не? БНБК это тое, што магло б спрацаваць, але там, дзе зноў-такі паводзіны Лукашэнкі канфлікт з суседзямі, дзе яны гэтаму фактычна перашкодзілі. Таму што БНБК ў цяперашнім ягоным выглядзе на беларускі рынок гэта за вялікія магутнасці па вырабу. Адпаведна, альбо ты трансфармуеш сельскую гаспадарку, тым ліку у накірунку і рыбнай гаспадаркі, і іншых тэхналогій жывёлагадоўлі, птушкагадоўлі, альбо ты працуеш на экспорт. Ідэальна распрацоўвалась мадэль, што гэта мусіла быць зерне з Украіны, значна частка ідзе назад в Украіну. Так. Ну, зараз гэта закрыта. Ну вось глядзі, Ігор, Польскі рынок закрыты. Вот менавіта гэта універсальнае правіла. Глядзі, патрэбныя замежныя тэхналогіі, часта заходнія, і патрэбны, прынамсі, частка збыту на сусветныя рынкі альбо транзітам праз еўразвяз, альбо ў гэтай развязкі дзяржавы. Так? І вось гэта ізаляцыя палітычная пасля 20-го года, 21-го і суудзелу ў агрэсіі супраць Украіны, яна гэтай магчымасці закрывае. Але Лукашенко прабуе все-таки вось нейкі выйсці знаходзіць і гэтыя суперпраекты ратаваць. Вось ці гэта магчыма ўвогуле выратаваць гэта? Захаваць на плаву у фармаце стратнага, каб ён нейкім чынам развіваўся, можна. Развіць у паспяховы цяжка. Таму што, яшчэ раз, тут залежыць ад палітычных выхадаў. Якраз такі тое, што няма вялікіх новых кітайскіх праектаў, укладанняў гэта сведчыць пра тое, што Пекін чакае нармалізацыі адносін у Беларусі з заходнімі краінамі. Напрыклад, гэта праяўляецца у тым ліку адсутнасці новай крэдытнай лініі на мадэрнізацыю эканомікі. Тут варта параўнаць з Казахстанам, дзе нават у справаздачах Еўразійскага банка развіцця кожны месяц кажуць пра старт нейкага новага праекта. Ігор, а пра Кітай... Што адна краіна в изоляцыі, другая не. Ігор, пра Кітай мы зараз паразмаўляем. Цікавая тэма, як змянілася дырэктыва нумар 9, але перад тым прапаную паглядзець сюжэт пра цэментную галіну. Адну таксама з такіх цудоўных галінаў, якія у Лукашэнкі праблемы, і ў сувязі з гэтым была нарада. Вось паглядзім сюжэт і працягнем размову. Беларускую эканоміку сёння ратуе расійская вайна супраць Украіны. Астатнія галіны тонуць у стратах. Страты несуць нават флагманы і аграсектар, а мадэрнізаваныя заводы просяць грошай з бюджэту. Як Лукашенко прабуе выратаваць сістэму ўручную? Глядзіце ў сюжэце. Ну что за чудо, трактор ты обещал? Вот, Александр это сразу, это у нас опыт на бразе. Чырвоны цуд беларускіх аграрыяў. Трактор «Беларус 5425», найбуйнейшы ў сваёй галіне. На яго Лукашенко складае асаблівыя спадзевы. Ён і на беларускія палі, і на экспорт. Упаси вас, Господь, у вас будет некачественная техника. Космический корабль. Адказныя ўсе ад вырабнікоў да прэм'ер-міністра Александра Турчына. Да апошняга, апошнім часам асаблівая увага. Премьер новый, но президент у нас тот же. И линию определяет президент, и надо этой линии придерживаться. Беларускай эканоміцы варта неяк выплываць, пажадана без дапамогі дзяржавы. Честно говоря, меня настораживает поток вот этих обращений за льготами и ковришками. Особенно с назначением нового премьер-министра. Не хотелось бы, Александр Германович, думать о том, что вы таким образом открываете какую-то новую политику. Вот это дадим, это ж понятно, курсовые разницы и прочее. Вот я боюсь, что правительство может взять такой курс, если не взяло. Гаворка пра цэментную галіну – адно з пытанняў астатняй нарады з Саветам міністраў. Стратныя дзяржаўныя прадпрыемствы патрабуюць перагляду крэдытнай палітыкі. На подпіс Лукашэнкі чакае пастанова Савету міністраў з прапановай выдаць Светлагорскаму цэлюлозна-картоннаму камбінату грошы з дзяржаўнага цэлявога бюджэтнага фонду сродкаў нацыянальнага развіцця, то бок вярнуць сродкі, сплочаныя па падатках, каб Кабмін мог за іх заплаціць па крэдыту.
При этом правительство и комитет госконтроля сходятся во мнении, что данная сумма рассчитана не из реальной, а из так называемой бумажной прибыли, полученной от положительных курсовых разниц. То есть фактически денег нет. Папяровы прыбытак – гэта нерэалізаваныя сродкі, напрыклад, ад акцыяў або валюты. То бок самі актывы ёсць, і кошт іх узрос, але фізічна іх не прадалі. $1 миллиард вложили, идите работайте. Нават 1,2 мільярда агучвае лічбы намеснік прэм'ер-міністра Александр Церахаў. Гэткую суму ўклалі ў мадэрнізацыю цэментавай галіны звыш за 10 год таму. Час збіраць вяршкі, а іх няма. Летась прадпрыемствы вырабілі рэкордныя 5,5 мільёны тоннаў цэменту. Амаль палова прадукцыі пайшла ў Расію. Па коштах на 40% менш, чым на ўнутраны рынок, скардзіцца Лукашенко. То есть вы своим людям продаете наполовину цемент дороже половину цены фактически, чем за пределы страны. В результате посредники занимаются реэкспортом, а наши потребители вынуждены покупать импортную низкокачественную продукцию. Імпартная азначае расійская. На пастаўкі з еўразвязам ад 22 году накладзеная эмбарга ў адказ на адмову Еўропы ад беларускага экспарту, у тым ліку цэменту. Калі верыць лічбам, якія называе Церахаў, 87% цэменту на ўнутраным рынку беларускай вытворчасці, то 13% запаўняе Расія. Все вопросы – это вопросы деньги, отсрочить, реструктуризировать, дайте из бюджета, помогите. Это неправильный подход. Вот я часто с старшим братом сравниваю его подходы. В России никто там не возится. Да, у них там есть другие моменты, они могут газ, там нефть подешевле что-то дать. Но там предприятие есть. Иди работай, иди упирайся, давай результат. Рэструктурызацыі пазыкаў патрабуе і агракамбінат «Дзяржынка». На яго цяжаром кладзецца стратны аршанскі мясакансервны камбінат. «Дзяржынка» і сама не можа разлічыцца па крэдытах, але ў Лукашэнкі на добрым рахунку. Но он мне так и не ответил, а за чей счет вот эта мелиорация? Сад заложил бы там, хороший сад. Дальше едем туда, где Кухаров, ну может и там сад иметь. Почему? Потому что там речка протекает. Ну и что там, третье поле, я бы там сад посадил. И мы Минск полностью бы обеспечили, плодоовощное, это яблоком бы обеспечили. І гэта таксама балючае пытанне беларускай эканоміцы. Яблык, паводле Белстата, сапраўды найпапулярнейшая садавіна ў беларусаў. Летась попыт на яго павялічыўся на 26%. Вось толькі набывалі пераважна польскія праз няўдалы ўраджай. Аднак продажам яблыка беларускую эканоміку не ўратуеш. А мы вяртаемся ў студыі. Са мной на сувязі з Украіны палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Ігор, спачатку вось пра гэты цэмент паразмаўляем. Я ведаю, што гэта твой канёк, любіш ты гэту тэму, мы сёння ўжо абмяркоўвалі перад запісам. Але потым пра тое, што Лукашенко скрэсліў з дырэктывы нумар 9. Чаму скрэслілі велізарны праект, амбітнейшы? Але зараз да гэтага дайдзем. Вось гісторыя з цэментам выглядае як нейкі маразм. Уклалі больш мільярда, так? Нарасцілі вытворчасць. Вытворчасць ёсць, але што робяць? Продают у Россию танней, амаль на полову, Лукашенко сам сказал, чым в Беларусь. Ось чому так адбываецца, што трэба, неяк субсидировать, так выглядае, так? До того, каб расейцы танней куплялі беларускі цэмент. Як так? Пачнем с вельмі проста. На момант пачатку мадэрнізацыі беларускія цэментныя заводы на фоне росту попыту яны былі суперпрыбытковымі. Гэта была рэальна прыбытковая галіна. І тое, што нас зараз в мінусе, гэта цалкам заслуга аднаго асобнага взятага чалавека на імя Александр Григорьевич Лукашенко. Пытанне проста разліку зноў-такі, каму ты будзеш прадаваць. Вот у вашым роліку было тое, што да аднаго з агракамбінату далучылі другі, у выніку абодва сталі стратнымі. Вось гэта спрага да гігантампаніі, што калі у кагосьці штось атрымаць, давай да яго дакінем, скажем так, неліквідны ресурс. У выніку абодва тонуць. Але ў Беларусі гэта паўтараецца раз за разам. Што мы маем з сітуацыі з беларускімі цэментнымі заводамі? Так, патрэбна была мадэрнізацыя. Яе правялі. Што датычна тэхналагічнага працэса, сапраўды гэта зроблена нармальна, правільна, своечасова. Але пытанне ў іншым. А навошта ты на адным цэментным заводзе павялічыў вытворчасць на 1,8 мільёна тонн і на другім з трох? Атрымаецца надлішак цэмента, які ў Беларусі на яго попыту няма.
А дзе ён можа І, быць, Ігор? Дзе ён можа быць? аналізу- Дзе можа быць гэты попыт? Вось дзе А, можа быць? На захадзе можа быць ці не? Ну, на Заходе наўрад ці гэта патрэбны спецыяльныя маркі. Ну, любая краіна, она больш-менш цэментам себе забяспечыць. Тэмпературы А я вось в Польше, ведаеш што? А я звычайнай будаўнічай, прабач, я так перебиваю, звычайнай будаўнічай краме в Польше вось бачыў беларускі цэмент. Вот уяві сабе, вот ёсць ён. Не, так ён, Ці быў? яшчэ раз, ён дастаткова якасны, ён дастаткова недарагі. А была ідэя расійскі, украінскі, той же самы польскі рынок, але не разлічылі зноў-такі аб'ёмы і не разлічылі, як уваходзіць. Зноў тая ж сама жаднасць. Як уваходзілі на украінскі рынок, пасля таго, як вярнулі беларускі Боінг, там Украіна ў якасці палітычнага жэсту дазволіла зайсці цэменту. Ну, замест того, как заходзіць акуратна, без дэмпінга, і ў тым ліку праводзіць дыялог з мясцовымі вырабнікамі, та ж сама асацыяцыя «Укрцэменты», вырашылі ціснуць дэмпінг. Ну, у выніку нарвались. Плюс пытанне ўнутранага попыту. Тэарэтычна Беларусь магла вырашыць пытанне з дарогамі, нават пачынала вырашаць пытанне з дарогамі за кошт будаўніцтва асфальтабетонных дарог. Ой, цэментабетонных, прашу прабачэння. Але з'явіўся так званы беларускі нефтебітумны завод «Вараб'я». І калі твой кашалёк альбо твой сябра робіць бітум, ну, цэментабетону, што называецца, тут не месца на дарогах. У выніку праект, які мог бы, па-першае, ён не настолькі даражэй, чым дарогі старога ўзору, па-другое, мог бы вырашыць пытанне з ключавымі трасамі, яго фактычна закінулі. І от зараз, дарэчы, на нядаўняй нарадзе Лукашэнкі той зноў пачаў казаць, што давайте будаваць цэменту. Ну, таму што так, гэта выйсце, гэта магчымасць. Украіна, скажем так, лішак цэмента на якраз такі выкарыстала ў свой час у будаўніцтве на некаторых ключавых накірунках дарог з цэменту. Але іншая справа. З аднаго боку, гігантаманія ты пабудаваў і ты патрабуеш, каб яны працавалі на поўную, таму што калі нейкі завод скажа, што мы працуем на 60% ад магутнасці, бо гэта нам дазваляе існаваць і нармальна разлічвацца, той же самы Лукашенко будзе метаць громы і молніі. Як гэта так, працуйся на поўную. А калі на поўную, ты стратны. Тупіковая ситуація, Ігор. Трэба аддаваць, і тут варта у тым ліку улічваць і курсы валют, і складанасці альбо нескладанасці з узаемаразлікамі. Ігор, крыху паразмаўляем яшчэ. Так кажы. Паразмаўляем крыху, чаму Лукашенко адмовіўся. Гэта класіка, калі проста загналі ў мінус. Так. Банальна, загналі ў мінус. Выратаваць можна, але цяжка. Давай паспеем яшчэ абмеркаваць, чаму Лукашенко вымушаны быў адмовіцца, ну, от, ад вялікага, агромнага, амбітнага праекту з Кітаем, які планаваўся, ну, прынамсі, канцэптуальна яго планавалі. 21 год, канец 21 года, ужо амаль што ультыматум Путін абвяшчае НАТО, так? У гэты момант снежня Лукашенко прымае дырэктыву нумар 9, паводле якой там напалеонаўскія планы, між іншага, пабудова чыгункі вузкай еўрапейскай шырыні калеі з Менска да польскай мяжы. Ну, каб не перагружаць тавары. Менск пераўтвараецца ў хаб кітайскі, ну, просто казка, так? І вот на днях публікуецца новая, другая версія дырэктывы нумар 9, і там ужо гэтага няма, так? Няма гэтай чыгункі, яны гэта выкрэслілі. На першы план выходзіць ВПК пад кантролем Савета бяспекі. Што здарылася такога, што прыйшлося Лукашэнку адмовіцца ад гэтага амбітнага плану суперчыгункі да мяжы з Польшай? Ну, вось гэта называецца таксама тое, што жаданне грошай і адсутнасць бачыць перспектыву, таму што гэта праект, які планаваўся, што будзе ўзводзіцца за кітайскія крэдытныя грошы. Але я хочу нагадаць, што яшчэ раз, вот якраз такі канец 21 году, гэта калі Кітай взяў, ну, паставіў на паузу развіццё адносінаў з Беларусю. Так, Кітай спрацаваў фактычна там у канцы 22-го выратаваў і незалежнасць, пасля выратаваў у тым ліку галіну, але развіццё новых праектаў было паставлена на паузу. Гэта азначае, што крэдытных грошай няма. Для Лукашэнкі вось гэта чыгунка, гэта была ідэя, давайте атрымаем танны крэдыт, а пасля як-небудзь выйдзе. З пункту гледжання беларускіх інтарэсаў, вот как ва ўрадзе сидели, скажем так, люди, які думаюць хаця б на 7-8 год наперад, улічваючы будаўніцтва той же самый Rail Baltic, улічваючы перагружанасць памежных пераходаў, улічваючы інтарэсы польскай чыгункі, то нават сваімі грашыма пачаць будаваць там хаця б да ключавых станцый, на пачатку там да Баранавіча, допустим, калі гэта пойдзе там альбо да Ліды, і потым скажем так, наступная ветка ўжо да Вялікага Камня, гэта варта было прабіць. Але гэта свае грошы. Вот свае грошы ўкладаць вельмі не хочацца. Так, Ігор, у меня апошняе пытанне. Та ж сама жаднасць перамагае стратэгію. Зразумела. Ну, а гэты струмень крэдытаў кітайскіх і сяк зразумела чаму. Міграцыйны крызіс, вайна і так далей. Апошняе пытанне. Вось давай сабе уявім такі сцэнар,
Ці можна ввогуле собі такі сценарій уявіць? Рэжым палепшае дачыненні з захадам. Пра гэта часта ўжо гавораць апошнім разам все часцей. Давайте палепшаць дачыненні з Лукашэнкам. Як вынік расквітаюць, ну, прынамсі, частка гэтых цудазаводаў, так, адкрываецца заходняя мяжа. Ці ты можаш сабе ўявіць, што Кітай вернецца да гэтай ідэі, і Беларусь можа стаць вось хабам такім, так, на гэтым шляху, вялікім новым шоўкавым шляху? Ці не, ці гэту ідэю ўжо можна пахаваць? Яна на паузе, яна не пахаваная. Нормализация адносінаў з суседзямі, тут гаворка не толькі пра Польшу, гэта шлях да аднаўлення, скажем, такого функцыянала. Мінус для Беларусі, што калі 7 год таму Беларусь разглядалась як адзіны хаб, вот невялікая краіна, у якой можна лакалізаваць частковую распрацоўку і частковую вытворчасць, то зараз Кітай актыўна фармуе другі хаб, гэта Сербія. Таму так, гэта ўжо не напоўніцца, але ў выпадку нармалізацыі адносінаў з суседзямі я больш чым упэўнены, што на пачатку з'явяцца крэдытныя лініі па лініі міжбанкаўскага супрацоўніцтва, шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва па лініі ШОСа. Пасля, магчыма, невялікія грошы азійскага банка развіцця, вельмі невялікія, там у межах 100-200 мільёнаў даляраў, а потым будзе новая лінія на мадэрнізацыю, у тым ліку беларускай прамысловасці, альбо стварэнне новых вытворчасцяў на тэрыторыі Беларусі, але гэта ўжо праз год-паўтары, таму што Кітай на пачатку паглядзець, ці гэта не то, што Беларусь называецца абяцанкі, цацанкі, дурная радасць. Ігор, і в гэтым месцы мы мусім кропку паставіць. Ігор, у нас час, на жаль, скончыўся, як заўсёды часу не хапае. Дзякую табе, нагадаю, маім суразмоўцам быў Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык беларускі з Украіны.